Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Молімся таямніцы Ружанца Святога, таямніцы радаснай Ружанца Святога. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто Цябе прагне і шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага. Правядзі ўсе душы і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай хай адпачываюць у спакоі. Таямніца радасная, першае звеставанне Найсвяцейшай Панне Марыі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе парадзіўся. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага. Правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна. Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Часць радасная таямніца другая. Адведзіны святой Альжбеты Найсвяцейшаю Паннаю Марыею. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечнае адпачненне дай памерлым, Пане. Вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Частка радасная, таямніца трэцяя, нараджэнне Езуса Хрыста. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці. Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у пакоі вечным. Амэн. Чацвёртая радасная таямнічка — Ахвяраванне Хрыста ў святыні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, молися за нас, хто Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай Спачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца пятая. Знаходжанне Езуса ў святыні. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Первый это был Христ общий. Маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Так, то есть вот видео вот уже вот. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць. Няхай адпачываюць у супакоі. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, змілуйся над намі. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, беззаганнае Сэрца Марыі, заступіся за нас. Просім аб хутчэйшай беатыфікацыі слугі Божага Фабіяна Малішоўскага, цудатворца і апостала Стаўпеччыны. Пане Езу Хрысце, наш Збавіцель, які перад сваёй смерцю маліўся да ўсемагутнага Айца, каб усе, хто паверыў Табе, былі адным. Праслаў цудамі сваёй ласкі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які працай і цярпеннямі на працягу свайго зямнога жыцця пасвяціў спаўненню Твайго святога прагнення, каб была адна аўчарня і адзін пастыр. Пастановай Твайго святога Касцёла вывядзі яго з труны і як заступніка ўваскрэслай Айчыны ўздымі на святыя алтары. Просім Цябе аб гэтым праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, Панны Марыі, каралевы святога Ружанца, якую слуга Божы Фабіян асабліва шанаваў. Слуга Божы Фабіян Малішоўскі, апякун зямлі стаўпецкай і адраджаючайся Айчыны, маліся за нас. Молімся за памерлых манахаў, айцоў дамініканаў, якія ад пачатку існавання каталіцкага касцёла ў Стоўбцах служылі на гэтых землях дзеля нашага збаўлення. Молімся за дыяцэзіяльных святароў, якія працавалі ў парафіі ад 1833 до 1868 года, а затым у адроджанай парафіі з 1920 года, ксяндза Міхала Кшывіцкага, ксяндза каноніка Юліяна Дудзінскага. Молімся за святароў, якія абслугоўвалі жыхароў нашай парафіі ў навейшыя часы і сышлі з гэтага свету. Ксяндза Пятра Пупіна, ксяндза Люцыяна Хмялёўца, ксяндза Яраслава Зарацкага, ксяндза Рышарда Юніка, ксяндза Дзмітрыя Барылу, ксяндза Станіслава Салату, ксяндза Ежы Росіка, ксяндза Гжэгаша Каласоўскага. Молімся за памерлага кардынала Казіміра Свёнтка, за ксяндза Пятра Пятрага, ксяндза Яна Занеўскага, арцыбіскупа Пятра Мальчука, ксяндза Юзафа Трубовіча, ксяндза Фелікса Свянціцкага, ксяндза Акіле Траяка, ксяндза Адольфа Славінскага і ўсіх памерлых святароў, якіх ксёндз Ігар, а таксама мы спаткалі на сваім шляху. За памерлых Анну, Станіслава, Тэрэзу, Юстына, Ганну, Зоф'ю, Антонія, памерлых сем'яў Лашук, Кунаш, Жодзік, Ясевіч, Леакадзію, Вярыга, за душы, церпячыя ў чыстцы, за Соф'ю, Мікалая, Міхала, Марыю, Івана, Вольгу, усіх памерлых сем'яў Зайцавых і Каляда. Вечны адпачынак дай ім, Пане, Вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Молімся за душы памерлых: Віленчыц Рэгіну, Зянона, Мар'яна, Лянгіну, Веся, Кісель Рамуальду, Чачотка Марцэліну, Пятра, Трацевіч Андрэя, Ганю, Рубін Марыю, Леаніда, Мілашэўскіх Баляслава, Яніну, Аляксандра, Кратовіч Францішку, Баляслава, Гапановіч Браніславу, Казіміра, за Сяргея, Эдуарда, Ванду, Віктара, Алу, Станіслава, Фелікса, Вераніку, Марыю, Адама, Эвяліну, Леаніда, Станіслава, Франца, усіх памерлых сем'яў Копач, Яроўскіх, Пяткевіч, Камейша, Папяркоўскіх Мар'яну, Аляксандра, Маер Юліну, Захарыча Уладзіміра, Лагацкую Элу Анну, Шастак Яўгенію, за Іосіфа, Марыю, Валянціну, Генадзія, Віктара, Уладзіміра, Леаніду, Любоў, Жаўняркевіч Браніславу, Вацлава, Дубіцкіх, Станіслава, Анжэлу, Дзярабіных, Альберту, Валерыя, Проць Альдону, Максімовіча Казіміра, Карабан Валерыя, за Эдуарда, Феліцыю, Юрыя, Ядвігу, Серафіму, Івана, Феліцыю, Юзефу, Адольфа, Рафала, Эдуарда, Яніну, Эмілію, Альберта, Антаніну, Зігфрыда, Мікалая, Анну, Пархімовіч Рамана, Фабіяна, Алену, Марыю, Іосіфа, Ніну, Эдуарда, Віктара, Янкоўскіх, Станіславу, Збыслава, Яраслава, Леаніда, Кацярыну, Івана, Туромша, Пятра, Браніславу, Ксенію, усіх памерлых сям'і Кандратовіч, Астахновіч, Івана, Яніну, Адама, Марыю, Эдуарда, Юрыя, Станіслава, Антаніну, Марыю, Леаніда, Юзефу, Аліну, Баляслава, Вацлава, за Сігізмунда, Алену, Адольфа, Юзефу, Серафіму, Ядвігу, Антона, Рафала, Івана, за Дзмітрыя, Міхаіла, Альфонса, Браніславу, Ядвігу, Ірыну, Антона, Альфонса, Баляслава, Гелену, Міхаіла, Аляксандру, усіх ненароджаных дзяцей. Цвірко Юзафа, Алену, Рышарда, Дану, Анну, Міхаіла, Яна, Фелікса, Яноўскіх, Ірыну, Генадзія, Анатолія, Суднік, Баляслава, Марыю, Галіну, Юрыя, Тэрэзу, Астахновіч, Адама, Марыю, Івана, Яніну, Эдуарда, Юзефу, Станіслава, Ермаловіч Антаніну, Вацлава, Суднік Юзефу, Вацлава, Станіслава, Алімпію, Эдуарда, усіх памерлых сем'яў Дземідовіч, Цвірка, Галоўня. Цвірка Антона, Антонія, Яна, Іосіфа, Лідзію, Гелену, Марылю, Гарох, Ларысу, Сяргея, Віленчыц Марыю, Леаніда, Івана, Станіслава, Алешка Мікалая, Астахновіч Яніну, Івана, Бычынскіх Яна, Івана, Раманейка Яніну. Суднік Аліцыю, Казіміра, Філамену, Вітольда, Марыю, Уладзіслава. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Памолімся за памерлых, за Камілу, Вінцэнціну, Марыю, Канстанціна, Анну, Антаніну, Міхаіла, Феліцыяна, Міхаіла, Браніславу, Станіславу, за Тэрэзу, Васілія, Аляксандра, Андрэя, Аляксандра, Кацярыну, Сярпінскіх, Анну, Юзафа, Франца, Івана, Міхаіла, Чэслава, Юрыя, Франчэску, Чэслава, Марыю, Лідзію, Сяргея, Антона, Станіславу, Паўліну, Франца, Ядвігу, Стэфанію, Адольфа, Людвіга, Ірыну, Міхаіла. Суднік Браніслава, Ядвігу, Чэслава, Лілію, Івана, Валянціну, Адольфа, Стэфанію, Пяткевіч, Францішку, Антона, Чэслава. За Яніну, Збыслава, Юзафа, Томаша, Тафілію, Аляксандра, Вінцэнта, Пятра, Алену, Станіслава, Мечыслава, Аліму, Аляксандра, Мікалая, Канцавога Валерыя, Суднік Ядвігу, Оттана, Мечыслава, Казіміра, Цвірка Францішку, Вінцэнта, Казіміра, Антона, Аляксандра, Рымашэўскіх, Наташу, Чэслава, Леакадію, Суднік Аляксандра, Вінцэнта, Тафілію, Томаша, Мамонька, Валянціну, Мікалая, Мікалая, Уладзіміра, Вольгу, Сафію, Івана, Анну, Янскіх, Івана, Альфрэду Гелену, Мікалая, Хрысціну, за Яна, Ядвігу, Тадэвуша, Франца, Генэфу, Сігізмунда, Івана, Яна, Юзафа, Амілію, Тэрэзу, Люсю, за Ядвігу, Оттана, Казіміра, Мечыслава, Валерыя, Марыю, Антона, Івана, Канстанцыю, Ігнацыя, Алімпіяду, Станіславу, Антона, за Чэслава, Францішка, Разалію, Рамана, Рамана, Ванду, Канстанціна, Анну, за Сігізмунда, Івана, Антона, Сафію, Анну, Мальвіну, Суднік Іосіфа, Ядвігу, Зянона, Ірыну, Зыгмунда, Дзмітрыя, Татур, Казіміра, Івана, Нямірка, Чэслава, Уладзіміра, Лойка Міхаіла, Лукашэвіч, Антона, Соф'ю, Анну, Мальвіну, за Тадэвуша, Оттана, Гелену, Мечыслава, Ірыну, Казіміра, за Валерыя, Франца, Алену, за Станіслава, Ліну, Ніну, Уладзіміра, Браніславу, Чэслава, Зінаіду, Канстанціна, Паўла, за Канстанціна, Станіславу, Андрэя, Яна, Эвяліну, Дамініка, Іосіфа, Станіслава, Яна, Канстанцыю, Серафіма, Марыю, Рамана, Андрэя, Галавач, Антонія, Стэфаніду, Эдуарда, Сцяпана, Ніну, Юрыя, Кісель, Ядвігу, Анатолія, Касцюкевіч, Еву, Міхаіла, Суднік, Чэслава, Леаніду, Балеслава, Ганефу, Галіну, Канстанціна, Генадзія, Эдуарда, Марыю, Міхаіла, Рымашэўскіх, Іосіфа, Ядвігу, Мечыслава, Чэслава, Навоша, Івана, Марыю, Хоміч, Эву, Браніслава, Браніславу, Юзафа, Баранцэвіч, Юзафа, Антаніну, Чэславу, Марыю, Браніславу, Юзэфу, Яніну, Балеслава, Анну, усіх памерлых сем'яў, Хоміч, Баранцэвіч, Мастоўскіх, Ядвігу, Віктара, Івана, Бурдзялоўскага Яна, Бербаш Юзэфу, Ігнацыя, Рэгіну, Аляксея, Вераніку, Леаніда, Нарановіч, Алімпію. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Святло вечнае Няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Памолімся за памерлых Халявінскіх, Станіслава, Юзэфу, Біруля, Эмілію, Валяр'яна, Нарановіч, Мальвіну, Шынкоўскага Канстанціна, Бліновіч Эву, Альбіну, на Іпаліта. Вінцэнта, Францішку, Пятра, Людвіга, Зыгмунта, Антонія, Антонія, Івана, Яна, Таццяну, Іваноўскіх, Алену, Станіслава, Марыю, Стэфанію, Казіміра, Эдуарда, Галаўня, Ядвігу, Браніслава, Пятра, Сянкевіч, Ядвігу, Рамана, Саматыя, Станіславу, Йосіфа, Кашпяровіч, Еву, Марыю, Ханецкіх, Яна, Станіславу, Тадэвуша, Леакадзію, Вацлава, Казіміра, Феліцыю, Болеслава, Ядвігу, Станіслава, Юзефу, Станіслава, Карашан, Віктара, Надзею, Віктара, Людмілу, Ганну, Івана, Яўгенія, Мікалая, Марыю, Пятра, Міхаіла, Ніну, Мікалая, Вольгу, Дзям'янка, Анну, Пятра, Ханецкіх, Яна, Станіславу, Казіміра, Філамену, Леакадзію, Тадэвуша, Вацлава, Касцюкевіч, Ванду, Леановіч, Станіслава, Юзефу, Часлава, Яна, Дубкоўскіх, Станіслава, Станіславу, Алену, Лёшчык, Мікалая, Фаіну, Валерыя, Валянціну, Леаніда, Станіслава, Алену, Эдуарда, Марыю, Манцывода, Адальфіну, Віктара, Збігнева, Тулейка, Антаніну, Браніслава, Пятра, Эву, Суднік, Сцяпана, Станіслава, Аляксандру, Аляксандра, Тулейка, Станіслава, Веру, Казіміра, Багуслава, Юльгельда, Собаль, Навума, Марыю, Бурдзілоўскіх, Паўла, Софію, Станіслава, Станіславу, Анну, Часлава, Чаславу, Антона, Марыну, Сашу, Паўла, Андрэя, Крывель, Казіміра, Раісу, Вольгу, Віктара, Антона, Шумчык, Яна, Станіславу, Юзефу, Юзафа, Станкевіч, Казіміра, Юзафа, Вікенція, Часлава, Станіслава, Станіславу, Юзефу, Мажэйка, Апалонію, Яна, Эдуарда, Ядвігу, Фелікса, Адольфа, Яна, Ванду, Марыю, Дошчачка, Меланію, Сцяпана, Антона, Казіміра, Лянгіну, Пятра, Кацярыну, Валерыя, Бышко, Чаславу, Чаславу, Фёдара, Марыю, Аляксандра, Францішка, Софію, Уладзіміра, Мечыслава, Дзмітрыя, Анатолія, Леанарду, Давідэнка, Веру, Аляксандру, Валерыя, Алега, Кацярыну, Віктара, Рыгора, Ілью, Яна, Савашчанкевіч, Марыну, Турко, Марыю, усіх спачылых ксяндзоў, Халявінскіх, Юзафа, Антонія, Станіславу, Гелену, Часлава, Пашкоўскіх, Леакадзію, Станіслава, Паўлюкоўскіх, Гелену, Станіславу, Карніцкіх, Яна, Антонія, Марыю, Станіславу, Антаніну, Баляслава, Юзефу, Ванду, Тэклю, Антонія, Ларысу, Магдалену, Юзефу, Эвеліну, Леаніда, Антона, Сямёна, усіх памерлых сем'яў Трушевіч і Скорбіш, Глобаш Аляксандра, Валакса Юзефу, Анну, Альфонса, Арцішэўскіх, Анну, Францішка. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Хай ім свеціць, Няхай адпачываюць у супакоі. Вечным. Амэн. Молімся за памерлых Баранцэвіч Антона, Ванду, Віктара, Святлану, Марыю, Канстанціна, Леаніда, Тэрэзу, Мікалая, Станіслава, Варчынскіх Ядвігу, Францішка, Зыгмунда, Барысевіч Алену, Канстанціна, Марыю, Антона, Уласік Аркадзій, усіх памерлых сем'яў Барысевіч Уласік, Манцывода Збігнева, Адэльфіну Віктара, Пашкоўскую Юзефу, Вербаша Аляксандра, Парфімовіч Станіславу, Далідбая Мікалая, Нарановіч Станіслава, Ядвігу Уладзіміра, Анну Галену, Касцюкевіч Віктара, Алену, Ванду, Вольгу, Віктара, Марыю, Ясяновіча Рычарда, Міхала Кліма, Барысевіч Магдалену, Даманеўскіх Казіміра, Яніну Анну, Віленчыц Ядвігу, Іосіфа, Анну, Вікенція Іосіфа, Віленчыц Марыю, Івана, Франца, Марыю, Арцішэўскіх Яна, Міхаліну, Хыр'яновіч Анну, Міхаліну, Клішэўскіх Вінцэнта, Паўла, Зянона, Мечыслава, Владака, Вікторыю і усіх памерлых сям'і, Некраш Юзафа, Яніну, Софію, Арцішэўскіх Івана, Софію, Казіміра, Франца, Данусю, Софію, Казіміра, Трасцянка Юрыя, Клочка Васілія, Марыю, Аляксандра, Анісовіча Сяргея, Варанецкіх Марыю, Анну, Брушэўскіх Франца, Ніну, Банцарэвіч Станіславу, Заеву, Міхала, Людвіга, Марылю, Міхаіла, Адама, Тафілію, Вікенція, Стэфанію, Віктара, Белашэўскіх Апалонію, Ігнація, Зофію, Станіслава, Нечыпаровіч Віктара, Эдуарда Юзефу, за Станіславу, Пятра, Станіслава, Марыю, Яна, Гелену, Вінцэнта, Еву, Пятра, Яніну, Сяргея, усіх памерлых сем'яў Туміловіч Івановіч, Шпакоўскую Марыю, Туміловіч Яна, Гелену, Часлава, Ядвігу, Яніну, Туміловіч Івана, Франца, Франусю, Станілевіч Рыгора, Фёклу, усіх памерлых сям'і Станілевіч, Клочка Аляксандра, Арцішэўскіх Юзафа, Сабіну, Антона, Станіслава, Франца, Яна, Варакса Стэфанію, Антона, Кандратовіч Віктара, Аляксандру, Аляксандра, Ядвігу, Анну Віктара, Шпакоўскіх Антонія, Канстанціна, Эмілію, Паўла, Яўгенія, Івана, Адама, Паўліну, Шылкову Людмілу, усіх памерлых сем'яў Туміловіч, Шпакоўскіх Кісель, Брода Рудольфа, Анну, Халапук Софію, Сцяпана, Вікенція, Антона, Станіславу, Уладзіміра, Алену, Леакадію, Зінаіду, Ціхановіч Паўліну, Серафіма, Антонія, Івана, Іосіфа, Алену, Ядвігу, Станіслава, Антона, Жывень Івана, Рэгіну, Альберта, Яніну, Іну, Эдуарда і Суднік Юзефу. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, а святло няхай адпачываюць у пакоі. Будзем маліцца літанію за памерлых. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Ойча з неба Божа, Сыне Адкупіцель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Марыя, Брама Нябесная, Каралева ў неба ўзятая, Святы Міхале, Святы Яне Хрысціцелю, Святы Юзефе, святыя апекуны памерлых, усе святыя Божыя, будзь да іх міласцівы ад усялякага зла, ад цярпення ў чыстцы, праз уцелаўленне Тваё, праз нараджэнне Тваё, праз хрост і святы пост Твой, праз крыж і муку Тваю, праз смерць і пахаванне Тваё, праз уваскрасенне Тваё, праз унебаўшэсце Тваё, праз пасланне Духа Святога, праз хвалебнае прыйсце Тваё, адпусці нам грахі, май ласку, Цябе просім, розум наш прагненнем неба запаліць, май ласку, Цябе просім. Нас ад раптоўнай неспадзяванай смерці захаваць, мей ласку, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Душы нашыя, братоў, родных і дабрадзеяў нашых ад вечнай згубы выратаваць, май ласку, Цябе просім. Дабрадзеям нашым вечную ўзнагароду даць, май ласку, Цябе просім. Нашых настаўнікаў і выхавацеляў вечным святлом адарыць, май ласку, Цябе просім. Душы ўсіх ахвяраў аварый, катастрофаў і войнаў сваёй міласэрнасцю атуліць, май ласку, Цябе просім. Усім верным памерлым вечны супакой і радасць у хвале ўваскрашэння даць, май ласку, Цябе просім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся. Молімся. Божа, Ты ўчыніў, што Твой Сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Дай Тваім памерлым слугам стаць удзельнікамі Яго перамогі над смерцю, каб маглі вечна сузіраць Цябе, свайго Стварыцеля і Адкупіцеля, праз Хрыста, Пана нашага. Памолімся малітву за душы, якія церпяць у чыстцы. Усемагутны Божа, праз смерць на крыжы Твайго Сына Езуса Хрыста Ты знішчыў нашу смерць, а праз Яго спачын у магіле і хвалебнае ўваскрасенне асвяціў нашыя магілы і вярнуў нам несмяротнае жыццё. Выслухай нашыя малітвы за ўсіх тых, хто памёр з Хрыстом, пахаваны і даверліва чакае ўваскрашэння. Божа жывых і памерлых, учыні ласкава, каб тыя, хто на зямлі пазнаў Цябе праз веру, бясконца праслаўлялі Цябе ў небе, праз Хрыста, Пана нашага. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі. Як штодзённага ахвяравання за памерлых. Пане Езу, Адкупіцель свету, яднаючыся з Тваёю крыжовай ахвярай, ахвярую Табе праз рукі беззаганнай Маці свае малітвы і працу, радасці, цяжкасці і цярпенні ў інтэнцыі канаючых і памерлых, якія церпяць у чыстцы, і прашу Цябе, май ласку прыспешыць іх уваход да нябеснай хвалы, дзе Ты разам з Айцом і Духам Святым жывеш і валадар на векі вечныя. І малітва да Маці Божай, апякункі душаў чыстцовых. Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці міласэрнасці, апякунка душаў чыстцовых, глянь ласкава на бедныя душы, якія Божая справядлівасць затрымлівае ў чыстцы. Яны вельмі дарагія Твайму боскаму Сыну, бо заўсёды любілі Яго і цяпер горача прагнуць быць побач з Ім, аднак самі не могуць скараціць час свайго цярпення. Няхай узрушыцца Тваё сэрца, о літасцівая, о міласэрная Маці, паспяшы з уцяшэннем да гэтых душаў, якія заўсёды любілі Цябе і цяпер чакаюць Тваёй дапамогі. Гэта Твае ўмілаваныя дзеці. Будзь жа для іх падтрымкаю, наведвай іх, прынясі палёгку ў іх муках, суцяшай у цярпеннях і прыспеш, просім Цябе, пакорна іх выбаўленне з чыстцы. Маці Божая, апякунка душаў чыстцовых, маліся за нас, каб мы былі верныя Твайму Сыну, Езусу Хрысту, і, дзякуючы Твайму заступніцтву і апецы, былі захаваныя ад усяго злога у зямным жыцці, а ў вечнасці змаглі пазбегнуць караў чыстцовых. Амэн. Пане, выслухай молітвы нашы. Благаслаўмо Пану. А душа верных przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амен. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, падчас гэтай святой імшы молімся ў інтэнцыі ахвярадаўцы. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры. Зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Пане наш Божа, учыні, каб мы з радасцю Табе служылі, бо толькі ў самаадданым служэнні Табе, Стварыцелю ўсяго добрага, мы можам знайсці трывалае і поўнае шчасце праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, і які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Сядайце, калі ласка. Пачатак кнігі Апакаліпсіса святога апостала Яна. Аб'яўленне Езуса Хрыста, якое даў яму Бог, каб паказаць слугам сваім, што неўзабаве павінна адбыцца. І ён паказаў гэта, паслаўшы свайго анёла да слугі свайго Яна, які засведчыў пра Слова Божае і сведчанне Езуса Хрыста ўсё, што бачыў. Шчаслівы, хто чытае і слухае словы прароцтва гэтага і захоўвае напісанае ў ім, бо час блізкі. Ян сямі касцёлам у Азіі. Ласка вам і спакой ад таго, які ёсць і быў і прыходзіць, і ад сямі духаў, што перад ягоным тронам. Я пачуў Пана, які казаў мне: «Напішы анёлу Эфескага касцёла: так кажа той, хто трымае сем зорак у сваёй правіцы, хто ходзіць сярод сямі залатых светачаў. Ведаю справы твае, і працу тваю, і цярплівасць тваю, і тое, што ты не можаш зносіць злых, і выпрабаваў тых, хто называе сябе апосталамі, але імі не з'яўляюцца, і выкрыў, што яны ашуканцы. Ты маеш цярплівасць і пакутаваў дзеля імя майго, і не знямогся. Але маю супраць цябе тое, што ты пакінуў першую любоў. Таму узгадай, адкуль ты ўпаў, і пакайся, і рабі так, як ты рабіў спачатку». Гэта Слова Божае. Пераможцу дам есці з дрэва жыцця. Пераможцу дам есці з дрэва жыцця. Шчаслівы чалавек, які не ходзіць за радай бязбожных і не ўзыходзіць на шлях грэшных, і між насмешнікаў не засядае, але ў законе Пана яго асалода, над ім разважае ўдзень і ўначы. Пераможцу дам есці з дрэва жыцця. Ён будзе як дрэва, пасаджанае каля воднага патоку, якое плод прыносіць у свой час, і лісце яго не завяне, а ўсё, што ён чыніць, яму ўдаецца. Пераможцу дам есці з дрэва жыцця. Не такі лёс бязбожных, яны як мякіна, што вецер разносіць, бо ведае Пан шлях справядлівых, а дарога бязбожных загіне. Пераможцу дам есці з дрэва жыцця. Алелюя, алелюя, алелюя. Я святло свету, кажа Пан, хто пойдзе за мною, будзе мець святло жыцця. Алелюя. Пан з вамі. Чытанне Святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. Калі Езус падыходзіў да Ерыхона, адзін сляпы сядзеў пры дарозе, просячы міласціну. Пачуўшы, што прыходзіць натоўп, распытваўся, што гэта такое. Яму сказалі, што гэта праходзіць Езус Назаранін. Тады ён закрычаў: «Езусе, сыне Давіда, змілуйся нада мною». Тыя, хто ішоў наперадзе, загадалі яму, каб замоўк. Ён жа яшчэ мацней крычаў: «Сыне Давіда, змілуйся нада мною». Спыніўшыся, Езус загадаў прывесці яго да сябе. І калі той наблізіўся да яго, спытаўся: «Што хочаш, каб я зрабіў табе?» Ён сказаў: «Пане, каб я зноў бачыў». Езус сказаў у адказ: «Будзь відушчым, вера твая ўратавала цябе». І той адразу пачаў бачыць. І пайшоў за Езусам, славячы Бога. І ўвесь народ, убачыўшы гэта, аддаў хвалу Богу. Гэта слова Пана. Хвала табе, Хрысце. Сядзьце, калі ласка. Езус, сыне Давіда, змілуйся нада мною. Так крычаў сляпы, які пачуў, што Езус ідзе блізка. Я хачу увагу кожнага нас кожны раз, кожны дзень звяртаць на асобу Езуса, на веру ў Езуса. Бо ад Езуса залежыць усё, не ад чалавека. Часамі чалавек прыходзіць, як чытаў такое разважанне, слухаў казанне аднаго так святара Хмелеўскага так у інтэрнэце, які гаворыць даволі так ясна. Вельмі прыходзіць, гаворыць, шмат людзей, мы хочам з ксяндзам пагаварыць, мы хочам спытацца рады. А ксёндз сказаў: «Народ, там есть Найсвяцейшы Сакрамент, там есть выставление Найсвяцейшага Сакрамента. Идите до Иисуса. Вы верите, что Иисус есть у Найсвяцейшым Сакраменте, верым. Идите до Иисуса и размаўляйце з Ім. Размаўляйце з Ім у вашых малітвах, размаўляйце ў адарацыі, і Езус адкажа на вашы пытанні». Асновай нашай веры есть Езус Хрыстус, не нейкі чалавек, не нейкі там святар, там, ці хто яшчэ, што мы часамі хочам даверыцца, што только ў ім дапамога нашая. Дапамога наша ў імені Пана, які стварыў неба і зямлю, мы чытаем у псальме. То есть дапамога наша ў Езусе Хрысце толькі і выключна. Раз мы молімся, значыць, Езус нам дапаможа. Просім Езуса, звяртаемся да Езуса за дапамогу. Мы можам маліцца пра заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі. У нас, видите, есть такі цудоўны, прыгожы абраз Найсвяцейшай Панны Марыі, перад якім маліліся налібокскія парафіяне некалькі соцень гадоў перад гэтым абразом. Потом знік гэты абраз, думалі, што згарэў разам з касцёлам, але потом гэты абраз знайшоўся. Матка Божа захацела быць з намі і далей, з нашай стаўпецкай зямлёю, з Налібокскаю, і кажуць, пушчаю ўсёю, з Налібокскім краем. Захацела прабываць далей у гэтым вобразе. Мы бачым, што як бы знік наш вобраз, які прынёс калісьці айцец Фабіян, які знаходзіцца сярод нас, а Фабіян цудатворца, цудатворца, дзе запісана больш як, есть одна кніга захавалася, дзе больш як 80 цудаў праз заступніцтва айца Фабіяна. Цуды розныя, дзе отец Фабіян, будучы ўжо у, як кажуць, у хвале нябеснай, аздараўляў шматлікіх хворых, выганяў дэманаў, лячыў розныя хваробы, і запісана гэта ўсё, і запісана гэта ўсё, дзе прыходзілі людзі, як запісана ў гэтай кнізе, з Кракава далёкага, з Познаня, з Варшавы, адкуль толькі не прыходзілі, з Вільна. Цяпер прыходзілі людзі, з Віцебска прыязджалі. То есть прыязджаюць людзі, дзе Фабіян дае пра сябе знаць. Заклікае да сябе, каб мы звярнуліся да яго ў сваёй малітве. У нас у Стоўбцах есть столькі рознага усяго, есть столькі шляхоў да неба, есть столькі шляхоў, каб атрымаць благаслаўленне, ласку Божую. А самае галоўнае, есть Найсвяцейшы Сакрамант. Пан Езус жывы, сапраўдны, да якога мы можам прыйсці, павінны прыходзіць, да якога мы павінны звяртацца. Есть Найсвяцейшы Сакрамант. Это самае важнае, дарагія браты і сёстры. І бачым, як гэты чалавек крычыць: «Сыне Давіда, змілуйся нада мною». Бачым: «Чаго ты хочаш? Прывядзіце яго». Крычалі ўсе навокал. Езус говорит: «Прывядзіце яго ко мне. Хачу зноў бачыць. Хачу зноў бачыць цябе, Езу Хрысце, бачыць цябе Богам, не кагосьці іншага, але цябе бачыць Богам. Цябе, Езу Хрысце. Бо навокал людзі, так, але ты Бог. Ёсць ты Бог найвышэйшы». Паважаныя, тут у гэтым заўсёды ёсць такая аснова наша. Як учора таксама падчас імшы гаварыў, што часамі бетон гэты трэба ўжо знішчыць, бетон недаверу, а бетон такі, што чалавек бачыць вось, разумее веру па-свойму і бачыць чалавека як нейкага другога чалавека, як шлях да веры, нават не звяртае ўвагу на касцёл, не звяртае ўвагу на тое, што Езус аснова. Часамі чалавек звяртае ўвагу, ну, каталіцтва, праваславие, там цябе, тое сёе, але Езус аснова. Мы хрышчаны ў імя, так як навучыў Езус Хрыстус, у імя Айца і Сына і Духа Святого. Так ніхто нас не вучыў. Але Езус Хрыстус так навучыў. І мы ахрышчаныя так, як Езус Хрыстус навучыў, ідзем да Езуса Хрыста, мы звяртаемся да Яго. Мы хочам быць разам, блізка разам з Ім. Поэтому задумаемся вось над гэтым усім і вернасць сваю аказваем перш за ўсё Езусу Хрысту. Езусу Хрысту не звяртаем увагу, той сказаў, гэты сказаў это. Езус Хрыстус, Евангелие тоже таксама: ось не пайду там, бо там ксёндз не гэтак глянуў вокам, не такое слово сказаў. Да каго, чалавеча, ходзіш? Да Езуса Хрыста ідзеш, а не да таго нават святара. Так, святар мае асаблівае значэнне ў касцёле, але перш за ўсё ты памятаеш, што прыйшоў да Езуса Хрыста, каб у камуніі прыняць Езуса Хрыста, каб паяднацца з Езусам Хрыстом, каб прасіць Езуса Хрыста, то есть Христос аснова нашай веры. І нават у цяжкія хвіліны мы да яго смела павінны звяртацца, дарагія браты і сёстры. Гэта мы павінны памятаць. Няхай Пан Бог дасць нам сілу, моц, каб мы паверылі так, як вось гэты сляпы. І па веры яго сталася яму вялікае цуда, вялікі знак ад Езуса Хрыста, вялікі падарак. Амен. Праслаўляючы Бога за яго вялікую дабрадзейнасць, даверым яму ў малітве просьбы касцёла ўсяго свету. Молімся за святога Айца, каб з апостальскай адданасцю ён абвяшчаў свету Евангелле любові, Цябе просім. Молімся за ўсе народы зямлі, каб яны паверылі ў Хрыста, адзінага Збаўцу, Цябе просім. Молімся за моладзь, якая з'яўляецца надзеяй касцёла і свету, каб яна захавала вернасць Богу і мужна бараніла найвышэйшыя каштоўнасці, Цябе просім. Молімся за ўсіх нашых дабрадзеяў, каб Бог узнагародзіў іх за ахвярнасць і ўдзяліў ім шчодрае благаслаўленне, Цябе просім. Молімся за памерлых. Я асаблівым чынам хачу памаліцца за памерлых людзей, якія, можа, якіх мы турбуем троху, калі вядзем раскопкі ў нашым касцёле старадаўнім, дзе мы адкопваем і часамі цэлыя целы, то есть целы ў сэнсе косці людскія. Я малюся за тых усіх памерлых, якіх мы турбуем, будзем старацца сабіраць гэта і сабіраем это ўсё, каб затым дастойна перапахаваць і каб ну, яны далей мелі свой спачын, на які заслужылі. Мы дзякуем Богу, можа, за ўсіх ахвярадаўцаў будаўніцтва таго касцёла, гэтага касцёла. Ну, тых, якія памерлі ўжо ахвярадаўцы, тыя, якія ўжо даўным-даўно зышлі з гэтага свету. Але асаблівым чынам я малюся за тых людзей, косці якіх мы часамі выкопваем. Поэтому прашу Бога ласку, міласэрнасці для іх, вечны покой для іх, вечны адпачынак для іх, няхай Бог дасць ім радасць жыцця вечнага. Малюся таксама за памерлую Александру Глобаш, цябе просім. Прашу Бога Усемагутнага таксама за святла Духа Святого для тых людзей, ад каго залежыць спыненне войнаў, цябе просім. Няхай Бог дасць сілы, моц утрываць у вернасці і вытрываць выпрабаванні для несправядліва асуджаных, асабліва святароў, цябе просім. І малюся за ўсіх нашых ахвярадаўцаў, за ўсіх, хто прыходзіць нам дапамагаць на раскопкі, там на працы нашай, цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы чэрпалі радасць з таямніцаў адкуплення, цябе просім. Божа, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб праз праведнае жыццё на зямлі мы дайшлі да вечнага прабывання з табою і з усімі святымі ў небе праз Хрыста Пана нашага. Амен. Сядайце, калі ласка. Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Ласкавы Ойча, няхай ахвяра, якую мы Табе складаем, навучыць нас жыць для Цябе і дапаможа нам дасягнуць вечнага шчасця. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа. Праз Хрыста Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю слаўляем Ягоную смерць, жывою верай вызнаем Яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем Яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Хрысце, Сыну Бога жывога, змілуйся нада мною. Гэта вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, за ўсімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога даруеш свету усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога ўся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад зла. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Гэта паяднанне Цела і Крыві Пана нашага Езуса Хрыста няхай дапаможа нам, прымаючым яго, дасягнуць жыцця вечнага. Баранку Божы, Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Маё шчасце ў блізкасці да Бога, я спадзяюся на Пана. Pozwól nam також святати святу таємницю Твоїх. На віки віків. Амінь. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічыла ў нас любоў да Цябе і да бліжніх праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Табе, Яне, наш цудатворца.